Для мяне вялікі гонар вітаць у студыі Кацярыну Андрэеву. Але найперш я хочу уручыць кветкі ад тэлеканала. Катя, можна я вас абніму? Вельмі конечно, рады вас бачыць. Дякую, велізарна, дякую. Вітаем вас у нашай студыі, вельмі радыя вас бачыць. Скажыце, калі ласка, наколькі абмежаваным быў ваш доступ да інфармацыі ў турме? Ці ведалі вы, што вызваляюцца палітвязні? Доступ да інфармацыі, канешне, быў абмежаваны, бо збольшага мы атрымлівалі ўсе навіны ад дзяржаўных тэлеканалаў, і гэта, канешне, вельмі абмежаваная і такая скудная інфармацыя, але асноўным мы бачылі, што людзі вызваляюцца проста з калоніі. Таму асноўнай крыніцай, канешне, быў наш асабісты досвед, тое, што мы бачылі, адчувалі гэтае вызваленне. І гэта кожны раз было вельмі эмацыйна, і, канешне, была надзея штораз. Але пры ўсім пры тым, збольшага гэта не было такога поўнага разумення, чаму гэта адбываецца, якім чынам. Мы проста бачылі, як людзі выходзяць, і гэта кожны раз было вельмі кранальна, і быў спадзеў, што, магчыма, наступным разам Ну, то бок, у вязніцы была ўвесь час вось гэта надзея, а калі яна з'явілася, не ведаю, там, калі першы тэрмін быў, ці калі другі прысудзілі, вось, калі вы сталі адчуваць, што не глядзячы на тое, што ўсё жорстка, а ёсць спадзеў, што і я выйду хутка? Спадзеў на свабоду быў увогуле з першага дня затрымання. Кожны дзень мы з дзяўчатамі чакалі, што нас вызваляць, бо так не мусіць быць, і людзі мусяць быць на волі, і чакалі ўвесь час, натуральна, але калі ўжо пачаўся перамоўны працэс, калі пачаліся прыезды спадара Коула, амерыканскай дэлегацыі, якія кожны раз скончыліся вызваленнем палітвязняў чарговай партыі, тады ўжо, канешне, надзея гэтая пачала мацнець. Ну вось чацвер, 19 сакавіка, мы ўсе вельмі чакалі вызвалення і хваляваліся, думалі, ці будзе гэта вызваленне, колькі чалавек вызваляць. А як прайшоў гэты чацверг у вас? Па эмоцыях, па таму стану, які вы адчувалі? Гэта быў вельмі эмацыйна насычаны дзень, які пачынаўся як звычайны, але штосьці, інтуіцыя мая мне падказвала, што штосьці мусіць адбыцца. Натуральна, да самага апошняга моманту мы не ведалі, што нас вызваляюць, і не ведалі, мы спадзяваліся, натуральна, што гэта вызваленне, але мы не ведалі нават у бок якой краіны нас вязуць. Ці то будзе Літва, ці то будзе як мінулым разам Украіна. Ехалі на 2 мікрааўтобусах, жанчыны з мужчынамі разам, і вось мы ехалі з Марфай Рабковай і з Настай Лойкай. Канешне, калі я пабачыла, як яны ўваходзяць у аўтобус, ужо апранутыя ў сваю вопратку звычайную, я зразумела, што гэта вызваленне. Да апошняга моманту не ведалі, куды. І толькі калі прыехалі на літоўскую мяжу, каменны лог, зразумелі, што так, гэта Літва. І хочацца яшчэ раз падзячыць літоўскаму боку за такі цёплы прыём, за такі сардэчны прыём, які нам аказалі, за тое, што паспрыялі гэтаму гуманітарнаму працэсу. Было вельмі цёпла, і я не плакала тады, і хіба паспрабую не заплакаць цяпер. Але разумееце таксама, што прайшло мала часу. Сёння нядзеля, гэта было яшчэ толькі ў чацвер. Да, вельмі хуткая змена абставін, рэалій, не ведаю, дэкарацыі. Мне нават складана ўявіць, што вы зараз адчуваеце, таму што ў памяці, пэўна, яшчэ жывыя вось гэтыя ўсе, там, не знаю, ранішнія паверкі, там, і так далей. Ну, мы тут назіралі за ўсе гэтай сітуацыі ад пачатку, зразумела, і выглядала, ну так, спачатку першыя групы ўвогуле вот проста бралі людзей, часам яны нават былі ў турэмнай вопратцы, ну, у гэтых робах, у ботах, у чым яны былі, і іх літаральна выкідвалі з краіны. Гэтым разам як бы мы зразумелі, што быў нейкі выбар, да? 15 чалавек вось павезлі за межы Беларусі, прынамсі, ну, як бы ў Літву, да? Астатнія засталіся там. А ці быў нейкі, я не ведаю, там, ці ўвогуле быў гэта ваш выбар, ці удзельнічалі вы, ці хаця б запытваліся ў вас, гатовы вы застацца, ці гатовы паехаць? Вось гэты дыялог нейкі, ён быў паміж адміністрацыяй і зняволенымі? Я думаю, што можна назваць перамогай, яшчэ адной перамогай з боку амерыканскай дэлегацыі, тое, што ў выніку перамоваў гэтым часам дазволілі частцы вызваленых палітвязняў застацца ў Беларусі.
Гэта вельмі важна, і я са свайго боку гэта вітаю. І нават мы, тыя, каго Беларусь не палегчыла магчымым бачыць у сябе, і ад нас такім чынам пазбавілася, вітаем гэты крок і цешымся за людзей, якія былі вызваленыя і засталіся ў Беларусі. Некаторых з іх я ведаю асабіста, сядзела разам, цяпер у мяне такое кола знаёмстваў. Але гэта годныя, гэта выдатныя людзі, і яны, канешне, заслугоўваюць на тое, каб застацца на сваёй радзіме, бо гэта вельмі важна. Што тычыць нас, тых 15 чалавек, то, я думаю, не было ніякага выбару у астатніх. У мяне выбару не было дакладна. Ніхто не запытваў, і я ж кажу, што да апошняга моманту нам нават не казалі, куды мы едзем. Гэта проста такая паездка без тлумачэнняў. Мы разумелі, што пакідаем Беларусь назаўжды. Не хочацца казаць назаўжды. Хочется верыць, што Хочацца верыць, вернемся ў хочацца Беларусь. верыць, канешне. Мы все тут верым. Катя, але вось, а каб быў выбор, каб прыйшлі, сказалі, Катя, хочаш застацца ці паедзеш? Калі б такі выбар мне быў дадзены, я б натуральна абрала застацца ў Беларусі. І ў першую чаргу, таму што ўся мая сям'я ў Беларусі. Таму што мой каханы чалавек, мой муж Ігар Ільяш, журналіст, які быў пазбаўлены волі, палітвязень, цяпер знаходзіцца таксама ў Беларусі, у бабруйскай калоніі нумар 2. І калі б мне пакінулі выбар, я б засталася ў Беларусі, ездзіла б да яго на спатканні, прывозіла б яму перадачы і была побач увесь час, так, як ён быў са мной усе 4 гады, пакуль яго не затрымалі. Кацярына, вы правялі за кратамі больш за 5 гадоў. А калі б вы ведалі, што так адбудзецца, вы што-небудзь бы змянілі? Гэта цяжкае пытанне. Я думаю, што я панесла шмат стратаў за гэты час. Гэта і мая сям'я моцна пацярпела у плане здароўя, у плане свайго маральнага, фізічнага стану. Таму калі б я магла зрабіць пакуты для маёй сям'і меншымі, альбо пазбавіць іх ад гэтых пакутаў, магчыма, я б зрабіла інакш. Што тычыць маёй журналісцкай дзейнасці, маёй працы, то, натуральна, я б засталася вернай сабе, вернай сваёй прафесіі. Бо я перш за ўсё журналіст, і толькі, я думаю, у другую чаргу чалавек і проста жанчына слабая, якая хацела б, канешне, жыць у камфорце, канешне, добра сабе пачуваць, канешне, займацца сям'ёй. Так сталася, і я цешуся, што змагла пераадолець гэтае выпрабаванне, змагла, я не ведаю, вам судзіць, больш-менш сабе захаваць у нармалёвым стане, і цяпер моя галоўная мэта — гэта аб'яднацца з маім мужам. Маё вялікае захапленне заўсёды звязана з тым. Я вельмі назіраю уважліва, як людзі выходзяць, што яны кажуць. І я настолькі рады, што вось усе вы, хто вы выходзіце, вы настолькі цвяроза мысліце, спакойна можаце выкладаць думкі. І Валік Стэфанович, вось і вы там, і да гэтага Федута, і шмат хто, я зараз усіх не ўспомню, таксама хвалююся трохі. А ці ведаеце вы, Катя, што ваша гісторыя стала фільмам мастацкім, стала як бы грунтам для мастацкага фільма Мары Тамковіч «Пад шэрым небам». І што гэты фільм, ён даволі так з трыумфам паказваюць яго ў розных краінах, на фестывалях, ён збірае ўзнагароды. Ці ведалі вы пра гэты фільм, пакуль там былі, і ўвогуле, ці ведаеце вы пра яго? У мяне такія разрозненыя звесткі былі пра тое, што такі фільм ёсць. Я яшчэ не наважылася нават паглядзець трэйлер. Мне вось калегі, сябры прапаноўваць паглядзець. Я ўдзячная Мары за яе цікаўнасць, за яе натхненне гэтай гісторыяй. Я спадзяюся, што гэты фільм, ён і цікавы і гледачам, і міжнароднай супольнасці. Я думаю, што я дачакаюся Ігара, і мы паглядзім яго разам. Таму што для мяне гэта траўматычны досвед, і калі ўжо глядзець, то глядзець разам з ім, каб паставіць кропку ў гэтым перыядзе свайго жыцця. Мне цяжка глядзець яго адной. Мы разам з Ігарам пад каву, пад гарбатку збярэмся і паглядзім, сядзячы ўтульна на канапе. А калі даведаліся пра гэты фільм? Вось як вызваліліся ці там, у калоніі? Яшчэ ў калоніі па нейкіх разрозненых звестках, якія да мяне даходзілі, то адтуль з розных бакоў. Але так, я ведала, што гэты фільм ёсць, што фестывалі, нават на фестывалях яго паказваюць, што ён узнагароды бярэ. Я віншую Мару з гэтым поспехам рэжысерскім, творчым. Я спадзяюся, што і далей натхнення будзе з ёй.
І для творчага чалавека гэта вельмі важна мець прызнанне гэтае. Я цешуся, што моя гісторыя стала для яе крыніцай натхнення. Я прямо уявіў, што вось Ігор выйдзе, і Мара адразу зніме другую частку, там, не знаю, пад блакітным небам пра гісторыю вашага аднаўлення, не знаю, там, адносін пасля вось гэтага ўсё, таму што гэта таксама мае вялікае значэнне. Але вось, ну, вы журналістка, шмат здымалі пра іншых людзей, як чалавек праз магію камеры становіцца запісам. А што адчувае чалавек, які стаў героем кінафільма? Чия гісторыя стала вось Разгубленасць. Разгубленасць спадарства ў першую чаргу. Я не магу суаднесці свой досвед і тое, што адбывалася са мной, што было для мяне проста звычайнай руцінай. Не было адчування вось гэтага гераізму, што ты гераіня там фільму ці чагосьці яшчэ. Проста адчуванне такой штодзённай руціны, якая надакучыла. У некаторы момант мне здалося, што я ўжо больш нічога не адчуваю, што няма ніякіх эмоцыяў не засталося. І ты прызвычаіваешся з часам на ўсё рэагаваць так. Ну, штосьці адбываецца, ну добра. Гэта крытычна? Не. Гэта можна перанесці? Так, можна. Гэта важна? Насамрэч, не вельмі. Таму адчуваю разгубленасць, і я не думаю, што я рабіла штосьці важнае, настолькі важнае, каб пра мяне зняць фільм, але людзі лічаць інакш. І проста я ўсе 5 гадоў чула, што я нікому не патрэбная, што пра мяне ўсё забыліся, што я нікому не цікавая, што там нават ніхто мяне не ўзгадае, калі я выйду на волю. Апынулася трошкі не так, мякка кажучы, трошкі. А я вось хочу сказаць, раз вы сказалі, што думала, што пра вас не ведаюць пра мяне, я скажу, што у мяне вось сваё такое адчуванне, што я сяджу, гляджу на вас, і я не веру сваім вачам, ну як бы вот гэта чалавек да гэтага часу, вы да мяне былі на вокладках там Бажа, на вокладках Белсата ўсюды, да? Там спецпраект быў пра вязняў, і пэўна ёсць на сайце Белсата. І вось многа-многа дзе Святлана бывае Ціхановская з вашым партрэтам там дзесьці сустракалася, яна мае такую моду на папку наклеіваць партрэт кагосьці з вязняў і вось з гэтай папкай такой хадзіць на афіцыйныя прыёмы. І вы таксама былі на гэтай папцы. Калі наклеіваць партрэт на папку, де паможа чамусьці паспрыяе, то добра. Да, але вот я бачу вас там, а цяпер вы тут. І я думаю, што многія з беларусаў сёння хацелі б павітацца з вами, дакрануцца да вас. І гэта сапраўды так, таму што чакалі не толькі вас, чакалі і чакаем усіх на волі. І, дарэчы, вось, думаю, чарга пра Ігора пагаварыць. Так, вось ваш муж Ігор Ільяш разумеў, якой небяспецы перабывае, калі заставаўся ў Беларусі. Але ён працягваў заставацца ў Беларусі, працягваў размаўляць пра вас, гаварыць пра вас, даваў інтэрв'ю. Калі вы апошні раз бачылі Ігора? Я бачыла Ігора апошні раз перад пасадкай у ліпені 2024 года, калі ён прыязджаў на кароткае спатканне да мяне ў калонію. У нас мусіла быць спатканне даўгое яшчэ 11, па-мойму, верасня 2024 года, але мяне пазбавілі гэтага спаткання. І ведалі, як зрабіць балюча, я думаю. І так мы не паспелі пабачыцца. У кастрычніку Ігора ўжо забралі. Амаль перад самымі выбарамі гэта здарылася. Я ўвесь час настойвала на тым, каб ён з'язджаў. Я вельмі яго прасіла проста як жонка, не як калега, не праз грамадзянскую пазіцыю. Гэта пазбаўлена якой-кольвек палітычнай афарбоўкі, і я проста прасіла яго захаваць сябе дзеля мяне, дзеля будучыні, дзеля нашых будучых дзетак, аб якіх мы марым. Я вельмі хацела, каб ён з'ехаў, каб ён проста падумаў пра сябе, пра ўласную бяспеку. Але ён сказаў, калі ты яшчэ раз мяне пра гэта папросіш, я моцна пакрыўджуся. Яго гэта пагарджала, і ён настойваў на тым, каб прынцыпова заставацца ў Беларусі. Таму як калега і як грамадзянка, натуральна, гэта пашана і павага, захапленне ягонай мужнасцю. Але як жонка, мне проста вельмі балюча. А ці ведаеце вы, што з ім зараз адбываецца, які яго лёс, можа, нейкія звесткі пра яго ёсць? Дзе ён? Ігар знаходзіцца ў папраўчай калоніі нумар 2 горада Бабруйска. Ён быў этапаваны туды пасля прысуду, атрымаў 4 гады, і вось у снежні 25-го ён быў этапаваны ў калонію.
Сувязь наша з ім не існавала з моманту ягонага арышту, яна перарвалася. І ад сястры, ад сваякоў даходзілі звесткі, што першы месяц свайго знаходжання ў калоніі ён правёў у ШИЗА. Гэта карцер, фактычна. То бок гэта ізаляцыя, гэта жорсткія ўмовы, туды просто рандомна, скажем так, змяшчаюць палітвязняў вельмі часта. Гэта такі досвед і практыка сталая. Я ўжо пагаварыла трошкі з мужчынамі вызваленымі. Яны кажуць усе, што гэта для палітычных ледзь не норма. Такі вітальны падарунак. І для мяне гэта быў такі шок, таму што месяц гэта шмат. У жанчын трошкі не так, трошкі больш мякка, але я разумею, як гэта складана, і я разумею, што цяпер самае галоўнае для яго гэта захаваць свой фізічны стан. Таму што засталося, я спадзяюся, вельмі мала да вызвалення, мала часу. Ён сеў у такі гістарычны момант, у такі гістарычны палітычны час, калі вызваленне, яно не нейкая абстракцыя, яно не эфемернае, яно магчымае, і яно неўзабаве адбудзецца. І гэта не проста мае спадзевы, не проста нейкія там надзеі, спадзяванні, летуценні, гэта упэўненасць у тым, што будзе зроблена ўсё для таго, каб мой муж апынуўся на волі ў наступнай партыі вызваленых палітвязняў. Катя, Верым у гэта. хацеў запытацца, таксама, канешне, верым і спадзяёмся і чакаем, і сапраўды ёсць абсалютна, як называецца, абгрунтаванае спадзяванне, што вось хутка, гэта вельмі будзе хутка. Хацеў запытацца пра асабістае, да? А колькі вы ў шлюбе з Ігарам? Мы з Ігарам разам 10 гадоў, і з 2016 з снежня мы ў шлюбе. То бок 9 гадоў з нечым мы з ім муж і жонка. Палову, атрымліваецца, гэтага тэрміну прыйшлося на... Больш за палову мы правялі паасобку. Мы больш гадавінаў вяселля сустрэлі па розныя бакі, скажем так, волі, і толькі 4 разам. Што ў Ігары новага вы ўбачылі за гэты час? Вось, што было, можа быць, нечакана, альбо наадварот, чакана, але ўсё роўно ўразіла вас за гэты час? За тыя гады, што мы правялі з ім побач, я ўжо пабачыла ўсе рысы, мужчынскія, чалавечыя, якія мне дазволілі ўпэўніцца ў сваім выбары, якія проста пацвердзілі яшчэ раз, што я зрабіла правільны выбар. І я ні ў чым не памылілася. Гэта чалавек майго лёсу, майго жыцця. І тое, як ён сябе праявіў за час маёй адсутнасці, за час майго знаходжання ў турме, гэта проста яшчэ раз пацвердзіла тое, што я зрабіла правільны выбар, што мы сапраўды прызначаныя адзін аднаму. І толькі ў парты. Прасіла паберагчы сабе ў парты, але я ведала, што ён такі упарты, сумленны, шчыры, стрыманы пры ўсім пры тым, прафесіянал у журналістыцы. І у сям'і гэта цёплы, адкрыты, такі хатні чалавек. Лепшага мужа для мяне проста немагчыма ўявіць, але гэта і сябар. Ведаеце, найлепшы муж і каханы гэта сябар. І гэта ўсё ў нас ёсць, і я ўпэўненая, што мы гэта пранясем праз усё жыццё. Калі я рабіла памылкі ў дачыненні да яго, і я проста зраблю ўсё, каб ён мяне прабачыў, каб ён, магчыма, знайшоў штосьці новае, добрае ў мяне, мае добрыя рысы. Я хачу быць лепшай дзеля яго. Абсалютна ўпэўнены, што знойдзе шмат добрых рысаў. Ну, слухайце, не магу не запытацца, як гэта называецца. Можа быць такі мяшчанскае пытанне нейкае, але вот, 5 гадоў вы там былі, да, вот трошачкі больш. За гэты час свет далёка пайшоў наперад. З'явіліся тэхналогіі пэўныя, которых вы не сустракалі, напрыклад. Зараз гэта абсалютна натуральна мець стасункі там са штучным інтэлектам і так далей. Увогуле, вось некалькі дзён вы на волі, што вас, не ведаю, уразіла больш за ўсё з таго, што вы чуеце пра навіны, як вы зараз іх атрымліваеце, адкуль, да, і, можа быць, ёсць нейкія жаданні, нечага хочацца там, ці хацелася ўвесь гэты час.
Ну, апроч вызвалення ігара, конечно. Адзінае, пра што думкі, адзінае, чаго хочацца, гэта, канешне, вызваленне ігра. Ну, а што ўразіла, гэта ўсе гэтыя тэхналогіі. Па-першае, я развучылася нават тэлефон трымаць і карыстацца звычайным тэлефонам, а нам адразу па прыбыцці ў Вільню, дзякуючы там валантэрскай дапамозе і нашым сябрам, нам далі тэлефоны і адразу навучылі, скажем так, карыстацца на базавым узроўні. Для мяне гэта было такі нязвыклы жэст, калі ты вось гэтую стужку пачынаеш гартаць. Я яшчэ не аднавіла свае соцсеткі. На жаль, у мяне чамусьці няма доступу да старых аккаунтаў. Facebook, Instagram, магчыма, мне адновяць я нейкім чынам гэтыя аккаунты. Але з таго, што я вось аднавіла, гэта там Telegram, такія базавыя нейкія месенджеры, яшчэ складана карыстацца. Слухайце, я такую дэзарыентацыю прасторавую адчуваю, а ў тэлефоне дык наогул. Паглядзела ролікі са штучным інтэлектам, гэта нейкае дзіва для мяне. Адчуваю сябе дыназаўрам альбо іншапланетнікам, які зваліўся там з Луны на зямлю і цяпер проста вучыцца зноўку хадзіць. Это падобна да дзяцінства, калі ты вучышся хадзіць. Сур'ёзна. Ну, а вось горад Варшава, вы тут працавалі. Змянілася яна трохі за гэты час? Змянілася і моцна. Для мяне столькі прасторы, гэта настолькі нязвыкла, што няма ніякіх плотаў, абмежаванняў, ніякіх там калючых дротаў. Можна проста свабодна, вольна ісці. І гэта настолькі дзіўна. Першыя дні я проста трымаю сваіх сяброў за руку, каб перайсці праз дарогу. Шчыра вам скажу. Можа, трошкі бездапаможна выглядаю, але вы мне даруйце, я адаптуюся з цягам часу. Мы разумеем, што будаваць планы на будучыню яшчэ рана, трэба час, каб аднавіцца. Але вось хацелася запытаць такія простыя жаданні, якія ёсць, чаго хочацца, куды пайсці, што зрабіць. Хлеба з маслом. У меня все есть. Купаловский театр. Меня окружили... Купаловский сходила б. Меня окружили такой теплынёй, такой любов'ю. Столькі клопату пра мяне. Гэта настолькі нязвыкла і так прыемна, так кранальна. Я не чакала, што гэта будзе вось так. Я вельмі ўдзячная усім, хто падтрымлівае мяне цяпер, усім, хто мяне тут сустрэў. Гэта калегі, гэта сябры. Я буду адаптавацца. Псіхіка ў чалавека вельмі такая падвіжная і яна адаптыўная. Я вельмі хутка адаптуюся насамрэч да новых умоваў. Хто мяне памятае, ведае, што я не робкага дзясятку, так? Але пакуль робкага. Я падумаў пра тое, што як добра, што вы вызваліліся на пачатку вясны. Зараз усё будзе квітнець, пахнуць. І мы спадзяёмся, што не паспее адквітнець Варшава і ўвогуле і Беларусь вясенняя, як можа быць, выйдзе і ігар на свабоду. Кацярына, даражэнькая, вялікі дзякуй вам, што вы вось праз 2 дні літаральна, выйшаўшы на волю, прыйшлі да нас. Ну, гэта вялікае шчасце для нас, вялікая радасць бачыць вас ужывую. Думаю, што многія сотні тысяч беларусаў, я не перабольшваю, хацелі быць на нашым месцы. Ну, а вось і нам пашанцавала. Дзякуй вялікі. Так, з намі была журналістка, былая палізняволена Кацярына Андрэева.